Шуміліне 13 кастрычніка адзначылі 99-е ўгодкі заканчэння фацімскіх аб'яўленняў Маці Божай. Сёння будзе адбывацца такая урачыстасць заканчэння яўленняў Маці Божай Фацімскай тут у нашым санктуарыі. Менавіта заканчэнне, бо ёсць пачатак 13 мая, і штомесяц пілігрымы, вернікі прыбываюць у эту святыню 13 менавіта кожнага месяца ад мая да кастрычніка, ушаноўваючы дзень фацімскі. Апошні раз Маці Божая аб'явілася пастушкам у Фаціме 13 кастрычніка 1917 года. Гэтыя аб'яўленні Багародзіцы мелі вельмі важнае значэнне для ўсяго каталіцкага касцёла. Я думаю, это есть ключовое, потому что Маці Божия у 1917 году закликае увесь касцёл, але таксама увесь свет праз троих дзетак, простых дзетак пастушкоў, да навяртання, да пакуты. Гэта ёсць галоўнае пасланне Фацімы, менавіта каб зберагчы, асцерагчы свет перад пагрозамі, якім была і другая сусветная вайна, і камунізм увогуле на свеце. І Маці Божа заклікала перадусім да гэта, да пакуты і да навяртання. Урачыстасць у Шуміліне сабрала шмат гасцей і, вядома ж, саміх вернікаў Шуміліна. Каждого 13 числа прихожу с таким радостным настроением, то, что Мария действительно есть в нашей жизни, она как мать нас всегда понимает и поддерживает, и все интенции, которые мы отдаем ей, она действительно отуляет нас своей опекой и помогает нам, как мама, справиться со всеми трудностями в жизни и с покусами дьявола. Трэба адзначыць, што парафія ў Шуміліне адрадзілася адносна нядаўна. Адной з актывістак адраджэння парафіі была Алена Чишкевич, якая нарадзілася ў каталіцкай сям'і на Гомельшчыне. А сюда приехал районный центр, и нема костела. И понимаете, меня познакомили деревня за 27 километров. Я ездила туда в каплицу. А потом мне вельми тяжко было бы. Туда заезжаю, пока имша пройдет, а назад надо было идти пешком. За 5 минут, если бы она раньше кончилась. Мне посоветовали у Витебск. Я стала у Витебск, у костел Святая Барбара ездить поездом. Каждое воскресенье ездила. Там, у касцёле Святой Барбары, яна пазнаёмілася яшчэ з адной верніцай Шуміліна. Разам яны пачалі шукаць католікаў у Шуміліне і збіраць подпісы, каб стварыць тут парафію. Ініцыятыва жанчын не была дарэмнай. Зараз у Шуміліне існуе не толькі каталіцкая парафія Маці Божай Фацімскай, але і стаіць вельмі прыгожы храм. А молодым усім хотела пожадать, чтобы все молодые, сколько есть на свете, чтобы только полюбили Бога и Иисуса Христа. И все прихилились до Бога. Только это сама вода, крыница милосердности. Это самое основное у жизни. Всем людям прихилиться до Бога. Анастасія Ярыга, як прадстаўніца маладого пакалення, цалкам з гэтым згодная. Я могу только одно сказать, что это очень важно начинать с маленьких лет жизни своей, уже ходить в костел, так как тебя здесь и научат, и покажут, и расскажут, как правильно жить в жизни, которой очень много спокус. В плане даже отношений, допустим, молодых людей, парня, девушки. У гэтыя дні таксама споўнілася 420 гадоў з дня падпісання Берасцейскай царкоўнай уніі. Таму ў Шуміліна ў гэты дзень прыбылі святары і вернікі грэка-каталіцкай царквы на чале з архімандрытам Сергеем Гаікам. Чаму Шуміліна? Таму што першае імя, якое насіла гэтая парафія, не было Маці Божай Фацімска, толькі імя Езафата Кунцевіча. І грэка-католікі затрымаліся менавіта тут, адмысловае месца святога каталіцкага касцёла, каб ушанаваць таксама гэтага мучаніка. Перад богаслужэннем грэка-каталіцкі хор выканаў акафіст, хвалебнае царкоўнае песнапенне ў гонар Езуса Хрыста, Багародзіцы і святых, якое выконваецца стоячы.
Святую імшу узначаліў біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевич. Слова да вернікаў прамовіў архімандрыт Сергей Гаек. У гаміліі архімандрыт звярнуў увагу, што гісторыю уніяцкай царквы трэба разглядаць не ад 1596 года, калі была падпісана унія, а значна раней, ад першых хрысціянскіх цэркваў. А падпісанне уніі было адной са спробаў пазбегнуць падзелу хрысціян на праваслаўных і католікаў, каб усе былі адно, як наказаў Езус Христус. To było odnowienie jedności, to nie stworzenie czegoś nowego, a jak raz wiertanie do koreniołu chrześcijaństwa na naszych ziemiach. I, конечно, następne gady, to już XVII stulecie, to eparchie unijne działają aktywna, znaczna czastka życharów dzisiejszej Białorusi jest wiernikami uniackiej cerkwy. Грэка-каталіцкая царква ў Беларусі перажыла шмат драматычных падзей. Гэта і гвалтоўная забарона дзейнасці царквы ў 1839 годзе і спробы абнавіць яе ў 20-х гадах мінулага стагоддзя на беларускіх землях, што ўвайшлі ў склад адроджанай польскай дзяржавы. І савецкі перыяд, калі любая рэлігійная дзейнасць жорстка пераследавалася. Але архімандрыт мяркуе, што будучыня ва уніяцкай царквы ў Беларусі ёсць. Перспектывы dla chrześcijan zawsze jest. Конечно, my chcieliby mieć może больше przychodzie chramy u naszych parafiach, chcieliby mieć struktury больше mogutne. No dzięki czemu tych możliwościach, u tych umowach, jakich my jest. I dziękuję Gospodu za każdego nowego wiernika, jaki przychodzić temu, że zgadał, że jak one dziedy byli na przykład uniatami, kiedy przychodzi temu, że nikudy nie chodził raniej. Завяршыліся святкаванні працэсіі вакол касцёла, падчас якой вернікі са свечкамі ў руках маліліся на ружанцы і разважалі над таямніцамі святла. Прычым малітвы былі як па заходняму абраду, так і па ўсходняму. Святочныя мерапрыемствы ў Шуміліне сталі добрай падрыхтоўкай да святкавання 100гадовага юбілею фацімскіх аб'яўленняў Маці Божай, якія касцёл будзе адзначаць у будучым годзе.